Юлія Гагачуры гандлюе на рынку ўжо каля тыдня. Для таго, каб прывезці свежыя ягады, дзяўчына амаль штодзень праязджае каля 150 кіламетраў. Чарніцы нарыхтоўвае ў Івацэвіцкім раёне. Побач з ягадамі сертыфікат аб праходжанні радыяцыйнага кантролю. Собираем всей семьей, тети, дяди, мы, сестра. Ну, так и сюда. А здесь живем в Бресте, поэтому здесь и торгуем. Черника хорошая. Проверено, все нормально. Не першы год чарніцамі гандлюе і Аляксей Крывыш. Яго ягады з вёскі Малыя Радванічы пад Брэстам. Продаю я уже третий год подряд. Это очень хорошая возможность заработка летом, особенно для несовершеннолетних. Спрос очень хороший. Люди спрашивают сертификат, даже некоторые не берут без него. Лабараторыі Брэсцкага цэнтральнага рынка адкрываюцца ў 7 гадзін раніцы. Ад паказчыкаў радыёметраў залежыць, ці трапяць падарункі лесу на прылавак. З пачатку сезона тут ужо даследавана больш за 340 проб ягад і каля 30 грыбоў. Мы берем сведения, откуда физическое лицо, которое хочет продать данный продукт. И, естественно, если какое-то превышение, мы спрашиваем, потом изымаем эту продукцию, утилизируем ее. Превышений пока в этом году не было. А так иногда периодически бывает. В прошлом году были превышения и по чернике, и по клюкве, и по бруснике, может быть, и по грибам, и зеленки, и лисички. Ягады і грыбы, у якіх падчас мінулагодніх экспертыз знаходзілі павышанае ўтрыманне цэзія, у асноўным з лясоў Столінскага, Лунінецкага, Пінскага і Драгічынскага раёнаў. Если взять за прошлый год, количество нестандартных проб по грибам, это было около 35% и около 26% нестандартных проб по ягодам. Вот, поэтому эта проблема есть, она существует. У пакупнікоў свая сістэма кантролю. Пришли клубнику, чернику покупать для того, чтобы ее заморозить на зиму и добавить в компоты. И, конечно, смотрим справку о проверке на радиоактивность. Ну и, соответственно, качество, чтобы она крупная была и сухая. Своего нету огорода, поэтому я и покупаю. Нет, на сертификаты я не спрашиваю, это да. А по какому выбору? По внешнему виду определяю. Ну, пробую. Цэзій, трапляючы ў арганізм чалавека, назапашваецца і можа прывесці да анкалагічных захворванняў. Праверыць сабраныя для ўласнага ўжывання дары лесу можна бясплатна ў лабараторыях цэнтраў гігіены і эпідэміялогіі вобласці. Між тым, калі на рынках прадукцыя правяраецца, то іншая сітуацыя з так званымі стыхійнымі кропкамі гандлю. Тут пакупнік набывае тавар на свой страх і рызыку. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».